Васіль Жуковіч, «Беларуская старонка». Лес ідзе да неба краю. Рэчка, горачка, раўніна, вечна сэрцу дарагая беларуская карціна. Ля крыніцы, медуніцы, дзе даліна, канюшына, дзе лясочак, верасочак, ой ты, родная мясціна. А пад ветрыкам у полі хваляй ціхай жыта ходзіць. На прасторы, на прыволі сэрца мне яно лагоціць. Жыта наша з васількамі, неба наша з жаўранкамі. Апяваюць песняй звонкай птушкі родную старонку. Я красу твою кахаю, ніў, лясоў і рэк гамонку, непаўторная, святая беларуская старонка. Уладзімір Корбан, «Пчала і ружа», байка. «Паслухай, любая пчала, — сказала ружа неяк ранкам, — аблётала ты ўсю палянку, на розных ветках пабыла, а на мяне і ўвагі не звярнула. Няўжо ж ніколі ты не чула, што ружа ў свеце прыгажэйшая за ўсіх, а ты на кветкі іншыя, што з іх? Якая асалода? У іх даволі мёду», — спакойна прагула пчала. «Не маю часу я з табой ступаць у спрэчку, лячу на грэчку. Ты ж мёду за жыццё і кроплі не дала, што ты прыгожая, цудоўна, міла, але каго ты накарміла?» Пішу я пра знаёмага свайго, бліскучы і шыкоўны хлопец гэты. Дык што з таго, лайдак адпеты.